Усім прывітанне! Сёння я ў горадзе Пінск і даведаюся ў мясцовых жыхароў. Ці ведаюць яны, калі быў заснаваны горад Пінск? Гэты палішок не ведаем. Пашлі далей. Ці ведаеце вы, калі быў заснаваны горад Пінск? У якім годзе? Ой, где-то 925 лет, наверное, Пинску, яким это годе было. Ага, то есть недавно было 925. У годзе быў заснаваны горад Пінск. 1067 год. Гэта Мінск быў заснаваны ў 1067, а Пінск? 97. Правильно. У якім годзе быў заснаваны гэты горад? Ну, уже зараз 1097. О, правильно. Уже больше до 1000, уже 900 год мы уже святковали. А мы не местные. А мы таксама. А ну и добре. А ў якім годзе быў заснаваны горад Пінск? А кто его знает? Я адмяркую ў 1067. Ну, вось, вы знаете. Добре. Ой, нет, гэта Мінск быў заснаваны ў 1067, сама пераблытала, прабачце. Ці ведаеце вы, якім годзе быў заснаваны гэты горад? 1097. А вы тут што, малюеце партрэты, так? А хутка малюеце? Клас. Вось такія прыгожыя партрэты можна сабе зрабіць у цэнтры Пінску. Ці ведаеце вы, у якім годзе быў заснаваны горад Пінск? Да, в 1097 году заснованный Пинск. Клас. Кажуць людзі, недавно у вас было вялікае свята, там калі было 900 з чымсьці гадоў, так? День города у нас кострычник, Ага. первая, наверное, неделя Неделя кострычника, кострычника, да.